Ластовка-касатка, наша пригожуня. Про надвор'е пташка расскажи, красуня. Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Пригожий вірш я знайшла. Думаю, і птушкам так само сподобається. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Янка, салют! Привітання, Топочка. Послухай, коли ласка, вірш. Як у саді є шпаковня, будь у саді яблик повна. Я завжди шпаковню тую, до прильоту ремонтую. Птушки клопот мой чують, сад ад осені уратують. Пригожий вірш. Як лічиш, птушкам сподобається? О, обов'язково. Кому ж не сподобається, коли йому вірші присвятили? Значить, я правильно книжку вибрала. Білоруського поета Євгена Калашникова. Дзе падзеліся цукерки. У ёй шмат вершаў і пра птушак таксама ёсць. Янка, а чаму ты так про птушак клопотишься? Лепш бы мне верш прочитала и присмаками почастовала. Ой, Топочка, я толькі пра птушак і думаю. Рыхтуюся сустрэць іх з выраю. Некаторыя ўжо прыляцелі, а многія павінны быць з дня на дзень. О, і ты сапраўднае свята вырашыла наладзіць? Так, таму і вершы падрыхтавала. А яшчэ і песні пра птушак вывучыла. Паслухай. Жавороночки, прыляціце, цёплалецейка прынясіце. Яна, а ты лічыш вершаў недастаткова? Хачу, каб і вершы, і песні, і пачастункі былі. Значыць, хлеб-соль для птушачак падрыхтавала? Ага, самыя смачныя крупы. Ай, лепш бы для мяне мёд-кампот зрабіла. Топочка, я цябе кожны дзень бачу, а птушкі з выраю один раз на год вяртаюцца. Хачу гасцей на іх сустрэць. Жавороночки, прыляціце. Мёд-кампот для мяне прынясіце. Топа, не перашкаджай. Займіся чым-небудзь карысным. А я яшчэ раз песню і вершы. Ой, парэпетирую. Жавороночки, прыляціце, прынясіце. Жавороночки, прыляціце, жавороночки, прынясіце. Ой, як прыгожа тут. Булочками пахне. Светло, тихо. Янка, а хто гэта? Не ведаю, першы раз бачу. Знаёмыя тварыкі. Добрый вечер. Прывітанне. Прывітанне. Так, дайте мне хвилиночку подумать. Вас зовут Яна и Топа. Так, мы Яна и Топа. Выдатна. Ой, вельмі зручна тут сядзець. Успомнила ваши імёны і зразумела, што трапіла у калыханку. Сапраўды, у калыханку. Ой, я прыйшла, а дакладней прыляцела у сваю самую любимую праграму. Прилетели? Откуль вы прилетели? Прабачце, а хто вы такая? Ой, колькі пытанняў адразу. Ну, добра, давайте знаёміцца. Я чарадзейка Леля, сябрую з птушкамі. Вось і попросила жаворонкаў прынесці мяне ў любимую праграму. Жаворонкаў? Янка, ты ж про іх увесь вечар спявала. Ой, Ляля, а вам у нас подобаецца? Утульненька. Але я гляджу, што вы зусім адны, без дарослых. А дарослыя сёння вельмі занятыя. А мы даволі самастойныя дзеткі і можам тихенько посядзець. Непарадак, каб дзеці былі адны без дарослых. Усё, вырашана. Застаюся ў вас. Янка, як лічыш, гэтая Леля? О,
не вельмі строгая. Ой, пакуль не ведаю. І без справы вы ў мяне сядзець не будете. Ой, Навучу вас таму, што сама ведаю. Леля! Але мы ўвесь час вучымся. Адпачываць калі? Я яшчэ пагляджу, што вы самі ўмееце. Але моя навука вам дакладна спадабаецца. Сшиткие луки нести. Яночка, а ты хочаш памаляваць? Не, стану записывать все, что вы будете говорить. Ой, можаш не записывать. Я ж ведаю, у вас добрая памяць. Чароўныя словы хутка запомніце. Чароўныя словы? Ого! Вы навучыце нас чараўніцтву? З вялікім задавальненнем. А у вас і чарадзейная палачка ёсць? Вядома, але чараўніцтва можна рабіць без аніякіх прылад. Быть такого не можу. А вось і можа. Патрэбна толькі вашае жаданне. Ой, у меня жадание есть. А у тебя, Топа? Яшчэ пытаецеся. Мне уменне чараваць вельмі патрэбна. Хвіліначку. Ух ты! Вы с птушкой размаўляете? Так, гэта моя сяброўка. Яна гаворыць, што жаворонкі шчасліва даляцелі да сваіх гнёздаў і зараз адпачываюць. Леля, вы птушиную мову разумееце? А тут нічога складанага няма. Я ведаю мову птушак і лясных звяроў. І вас магу таксама навучыць, калі захочаце. Мы захочам. Давайте пачнём з чараўніцтва. Добра. Дарэчы, можете казаць мне ты. Дамовіліся? Ты? Мы гаворым сваім сябрам. Значыць, ты, Леля, наша сяброўка. Я вельмі хачу з вами пасябраваць. Леля, а з якога чараўніцтва пачнём? З самага простага. Так, заплюшчыце вочки. І вы, маленькія гледачы, таксама заплюшчыце, калі ласка. А цяпер успомніце, што вы сёння зрабілі самага добрага. О, я дапамагла Бузліку кніжку падклеіць. А я выступіў з вершам на ранішніку. Вельмі хутка верш вывучыў і выступіў замест хлопчыка, які захварэў. А вы што ўспомнілі, сябры? Цудоўна. Ой, а можна вочку расплюшчыць? Канешне, можна. А калі будзем вучыцца чараўніцтву? Дык вы ўжо зрабілі чараўніцтва. Як? А хіба не заўважалі? Калі самі зробіце добрую справу, добро у адказ вам вернецца. Нават некалькі добрых спраў. Правильно. Моя справа узняла настрой сябру, а сябр вырашыў аддзячыць мяне. А потым у добрым настроі мы вырашылі разам камусьці яшчэ дапамагчы. І ад гэтага усім радасней становіцца. Здаецца, усё проста. А з простых добрых спраў складаюцца вялікія цуды. Здорово! Потым я навучу вас іншым чараўніцтвам. А можа сёння? Не, зараз час глядзець мультфільм. Леля, а паглядзім разам? З задавальненнем. Ой, ой. Ой, я б глядзела мультфільмы бясконца, але час рыхтавацца да сну. Леля, а ты застанешся з намі? Я буду прылятаць да вас. А зараз... Чистим зубки, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. І самых чароўных. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае дома.
плюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.